Сегодня мы собрались в размысловой просторы, где говорят не про женщин, а сами женщины. И это принципово важное отрознение. Одно – быть намаляванным. Быть образом няхай самому злёзным, из усіх іншае. Самой тримать в руце пензель, самой выбирать колер и композицию, самой выражать, что сказать свету. Гэта выстава про голос. Голос, який довгий час заставався приглушеним або загнаним у рамки жаночых рукоделий. Але сёння мы бачым, што жаночы позірк у мастацтве – гэта не нейкая асобная ніша, а палова неба. Палова той самой беларускай прасторы, якую мы любім і якой ганарымся. І менавіта пра гэты голас, які перадаецца ад жанчыны да жанчыны, я б хацела сказаць праз уласныя радкі. Бо першае мастацтва, з якім сутыкаецца кожная будучая мастачка, гэта матчная інтанацыя, калыханка, у якой ужо закладзены колер, рытм і любоў. Это самая шчырая перадача унутранага свету. Мой верш называется «Калыханка». И мне здаецца, ён вельмі сучасным, тому што нараджаецца ў гэтых сценах. Нараджэнне новага бачання, новай мовы, нараджэнне самой сябе праз творчасць. Ты моя ласточка, душечка любая, вочки блакитная высечка масти. Хай бережит тебе ночечка долгая, лёс самый лепший и силы небес. Люли мой сусвет мой с маленькими ручками, смех перелепчатый, снігу звонок. Пести життюхой випадками зручными, и на користь будет Божий виток. Я с тобой поруч, мой ясный ты золочек, кожный твой боль забирала себе. Люли моя ты пригожая зорочка, счастье заўсёды прыгадаю. Гэты верш пра працяг, пра тую нябачную нітку, якая злучае мяне са светам, з вами, з маім унутраным голасам. Гэта калыханка, якую я спяваю самой сабе, дзяўчынцы, яка калісьці ўпершыню взяла пензель. Я спяваю кожнай жанчыне. У гэтым зале чьи работы я сёння бачу. І ведаеце, гледзячы на гэтай карціны, я адчуваю сябе бяспецы. Я адчуваю сябе сярод сваіх. Бо вы, дзяўчаты, ствараеце тое поле сілы, у якім хочацца дыхаць і жыць. Дык няхай жа нам смелым і прыгожым заўсёды шчасце з выставай робім.